15 липеня у Бабруйску запрацуе школьны кірмаш. Як паведамляюць у галоўным управленні гандлю паслуг аблвыканкама, месцам яго правядзення традыцыйна абрана цэнтральная плошча Бабруйска. Амаль 40 суб'ектаў гаспадарня прадставяць школьныя тавары. Ад адзення і да канцелярскіх прыналежнасцяў. Ва ўправленні гандлю удакладняюць. Зараз вызначаецца і асноўная пляцоўка правядзення школьнага кірмашу ў Магілёве. Дата пачатку яго работы папярэдня вызначана на 1 жніўня. Разам з тым, ужо зараз усе стацыянарныя спецыялізаваныя арганізацыі распачалі гандаль таварамі школьнага асартыменту. Так што справу падрыхтоўкі дзяцей да навучальнага года можна і не адкладваць.